дзень. Добрый дзень. Прабачце, калі ласка, я сёння праспаў, але б хацеў далучыцца да заняткаў. Ой, Віктор, колькі ўжо можна спаць? Далучайцеся, калі ласка, але калі б вы не былі так апрануты, я б, напэўна, не дазволіла. Прашу вас. Я адмыслова адзеў народную кашулю. Наступным разам памятайце, калі ласка... Ой! Наступным разам памятайце, калі ласка, што ў нас ёсць званок. І ён для настаўніка. А не для такіх хлопцаў, якія любяць спаць. Абавязкова сабе занатую цяпер нават на ілбе. Добрый дзень. Добрый дзень. Вы займаецеся вырабам строю. Так. Ну, яшчэ не строю, яшчэ трэніруемся. Мы яшчэ толькі засвойваем асноўныя віды вышыўкі рознай, каб потым ужо можна было скроіць сабе кашулю і пачаць вышываць тое, што найбольш міла сэрцу. Ох, Кацярына, я вас ведаю як беларускую гумарыстку, як вядоўцу праграмы «Хай-так». Як жа ж з гумару вы дайшлі да школы народнага строю. Як вы дайшлі до такога жыцця, называецца. Насамрэч, шытво, вышыўка, рэканструкцыя традыцыйных строяў — гэта тое, што мне зараз на дадзеным этапе майго жыцця найбольшым чынам падабаецца рабіць, тое, што мне найбольш блізка. І справа ў тым, што, напэўна, не праходзіць і тыдня, каб мне не пісалі людзі з запытам на стварэнне традыцыйнага строю. Кшталту: Кацярына, вось мне там праз тыдзень трэба жонку павіншаваць, зрабіце мне строй за тыдзень. За тыдзень? Так. І мне... Цэлы? Так, цэлы, ажно 7 дзён. І мне трошкі надакучыла людзям тлумачыць, што стварэнне строю, тым больш, а строй — это камплект, это не проста кашуля, напрыклад. Это вельмі працаёмкая, карпатлівая, доўгая праца. Стварэнне адной толькі кашулі можа займаць некалькі месяцаў. І, як кажуць, калі ты не змог змагацца са злом, трэба яго ўзначаліць. Так і тут. Калі я не магу забяспечыць строямі ўсіх жадаючых, можа быць, я змагла бы забяспечыць гэтым жадаючым навыкі па стварэнні строю, каб яны маглі самі гэтым займацца. Да таго ж, самая вялікая радасць для мяне — гэта апранаць рэчы, зробленыя сваімі рукамі. Гэта такое неперавершанае шчасце. Нават калі ты заплаціў грошы за штосьці і набыў супер-пупер прыгожую кашулю, ўсё роўна яе зрабіў не ты, яе зрабіў хтосьці іншы. І яна не будзе грэць твоё сэрца так, як той, што ты зрабіў сам. І мне вельмі хочацца перадаць гэта людзям. Вось гэтую радасць стварэння, радасць творчасці і радасць, магчымасць нават пахваліцца сваімі навыкамі і сказаць: глядзіце, я не проста там Вася, Жора, Лена, я зрабіў ці зрабіла гэты строй сама. Гэта вельмі крута. А вучні, як вам падабаецца навучацца? Можа, пару слоў вы скажаце? Як ідзе навука? Мы боимся. Боитеся, так? Не, боится только она. У нашей наставницы есть дубинка. То што вы кажаце? Апрача гэтага, нам сапраўды вельмі цікава. Мы вельмі задаволены нашай настаўніцай. Яна нас не катуе, не байкатуе, не морыць голадам. Всё добра. Што ж вы скажаце, калі настаўніца сядзіць тут побач? Вельмі цікавіць мяне весь працэс падрыхтоўкі строю, але я ведаю толькі два словы тут са сферы прафесійнай лексікі, напэўна, адпаведнай. Гэта іголка і нітка. В прынцыпе, гэтага дастаткова. Для першага занятка, насамрэч, всяму навучым, все пакажам. Ярослаў, калі прыйшоў, ён сказаў, што не шыў ніколі, здаецца. Я давно шыў. У нас у пачатковай школе былі заняткі на трудах. У пачатковай школе на уроках працы Ярослаў штосьці шыў. І гэтага аказалася абсалютна дастаткова дзеля таго, каб пачаць занурацца ў гэты свет. Зразумела, што ў нас ёсць розныя тэрміны, мы іх вучым. А якія найчасцей вы ўжываеце падчас заняткаў? Прафесійныя словы. Я магу вам сказаць, што я найбольш часта ўжываю. Можа быць, гэта не зусім прафесійныя словы, але яны заўсёды чамусьці вельмі дарэчныя. Калі я паказваю штосьці вучням, я заўсёды кажу: а я вам зараз пакажу. І ўсе вучні хорам: откуда на Беларусь готовілась нападзенне? Вось. Але калі адкінуць жарты, то найбольш, напэўна, частае слово, якое я ўжываю, гэта шывок. Шывочак туды, шывочак сюды.
іголачку сюды, крайчык, тканінка, тварык тканіны, тыл тканіны. Можа, Тканіна мае і тварык, і тыл? Канешне, канешне. Адкуль яны гэта маюць? Пасля пластычнай аперацыі? Ну так, пасля пластычнай аперацыі, якую мы робім сваімі рукамі, гэтым кавалкам тканін. Вось, напрыклад, ці магу я скарыстацца гэтым, это называется сэмплер у нас. Сэмплер? Сэмплер. Вось, напрыклад, Наталья зрабіла цудоўны акрайчык, падшыўка праз мярэжку. І вось тут у яе тварык, таму што тут у нас няма вось гэтага валіка, які загнуты і падшыты. А тут у нас тыл тканіны. Таксама, вось тут у нас тварык, тут няма гэтага валіка, ён застаўся знутры. Тут толькі маленькія-маленькія шывочкі. А тут у нас непрыгожая, ну, насамрэч прыгожая, але задняя частка нашай тканіны. Так што тканіна, яна як чалавек. Яна можа паварочвацца і тым бокам. І ўсё ад нас залежыць, які бок будзе больш прыгажэйшы. Нічога сабе неверагодна. Я ўжо тут навучыўся столькі пра шыццё, колькі не ведаў дагэтуль усё сваё жыццё. А тут за адзін момант столькі спазнаў цікавага. А шыбок гэта адзін як бы процяг такі іголкай, так? Так. Это калі мы робім тык, тык і вытык. Утык і вытык. Гэта і ёсць шывок. Так. А бываюць яшчэ розныя назвы розных тэхнік. Бывае процяг, нізанне. Нават самая назва, вот ёсць такая вышыўка процягам. Это такая тэхніка, адна з шматлікіх. Я так разумею, што там цягнуць нітку тады, так? Цягнуць, але нават гэты тэрмін можа мець цэлую кучу сінонімаў. Нашыванне, набор, нізанне. Калі б мы жылі ва ўкраіне, мы б казалі завалаканне таксама. Існуюць нават у межах адной тэхнікі розныя назвы. А што ўжо казаць пра розныя тэхнікі? У нас ёсць мярэжка, у нас ёсць махры, у нас ёсць крыжык, у нас ёсць процяг, у нас ёсць аксамітныя швы, у нас ёсць занізанне, у нас ёсць жучкі, падшыўка праз мярэжку, мярэжка-панка, мярэжка ў раскол, у нас ёсць лікавая гладзь, у нас ёсць куча ўсяго, што можна ўзгадаць, але мне проста нават у галаву нават не лезе гэта ўсё адначасова. І гэта мы кажам толькі пра вышыўку. А ёсць жа яшчэ і шытво, і мы таксама ім будзем займацца. І ёсць яшчэ ткацтва. Ткацтва на бердзічку, ткацтва на дошчачках. Ёсць S-запраўка, ёсць Z-запраўка. Калі ткуць паясы, так? Так. Вось у вас тканы пояс на бердзічку. Бердзічка ў мяне вон там стаіць у якасці аздаблення. Зробленая з палачак ад марозіва, дарэчы. Вось. І тут ёсць таксама свая тэрміналогія. Ёсць махры, якія можна рабіць па-рознаму. Іх можна зрабіць нават такімі пампонамі прыгожымі, якія будуць як такія шарыкі свісаць. Кутасы мы яшчэ называем, так? Так, конечно. Можна іх назваць канцы пояса. Так. Адкуль вы ўсё гэта ведаеце? Як вы гэта расклалі ў сабе па палічках у галаве ўсе гэтыя веды? Адкуль вы іх здабылі? Адкуль я іх здабыла, я не памятаю. Правда, гэта само прыйшло ў ваше жыццё, так? Так, я з дзяцінства люблю сядзець дома, вышываць, шыць, падарожнічаць таксама люблю, але мне вельмі падабаецца дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, звязанае ў першую чаргу з тэкстылем. Мне гэта вельмі блізка, я з дзяцінства вучылася вышываць, шыць. Вы самі пачалі, ці быў прыклад у сям'і? Ну, у мяне былі бабулі, але я іх амаль не застала, яны рана памерлі, але засталіся вырабы, якія яны рабілі. І мне даставляла велізарнае задавальненне разглядаць гэта ўсё. Я сама навучылася, напрыклад, вязаць шыдэлкам, таму што адна бабціна кашулька, вязаная шыдэлкамі, яна распусцілася, і мне было вельмі цікава зразумець, а як яе можна залатаць, як яе можна аднавіць. Я сама дапетрыла да таго, як можна вязаць. Гэтак жа самае з шытвом. То бок, ніхто мяне спецыяльна не вучыў, але паколькі мне ўжо 37 годзікаў, то за гэты час я ўсё ж такі, штосьці там спасцігла ў сваім жыцці. Таму, яшчэ мне вельмі дапамагла адукацыя. Я па адукацыі выкладчык гісторыі рэлігіязнаўства, але ўсё ж такі... Гісторыя рэлігіязнаўства. Так, але ўсё ж такі выкладчык, настаўніца. Я працавала ў свой час у школе, і мне вельмі проста, напрыклад, скласці праграму, скласці планы канспекту урокаў. Вось у мяне, напрыклад, 4-й урок, процяг. Першая частка ДЗ, хвасты. Сістэмны
падыход вы маеце Так, такі? у мяне нават журнал ёсць, дзе я адзначаю прысутных і адсутных. Так што, калі ёсць нейкае ўяўленне пра тое, як гэта мусіць быць выбудавана, то ўжо не важна, выкладаеш ты вышыўку, гісторыю Беларусі ці беларускую літаратуру. Кацярына, вось кажуць, што строй гэта і адна кашуля можа быць. Так гэта ці не? Гэта, канешне, не так. Кашуля гэта ў першую чаргу бялізна. Нашыя продкі не насілі пад кашуляй нічога. Ну, зразумела, што хлопцы насілі якія-небудзь парты нагавіцы, але для жанчыны кашуля гэта была нацельнае адзенне. Сподняе, так? Так, не гледзячы на тое, што рукавы кашулі прыгожа здабляліся, але ніводная жанчына ніколі не дазволіла б сябе выйсці на вуліцу толькі ў кашулі, нават падпярэзанай поясам, якім бы прыгожы пояс гэта не быў. Всё роўна у нас мусіць быць паясное адзенне, андарачок, спаднічка, саянчык, штосьці такое. Таму што кашуля гэта, па-першае, сподняе, па-другое, гэта такі эстэтычны элемент, але толькі па-другое эстэтычны. Па-першае, гэта адзенне самае ніжняе. А ці правільна называць кашулю, традыцыйную кашулю, вышыванкай? Некаторыя кажуць, што гэта слова вельмі новае і з'явілася нядаўна, і так казаць не варта, а трэба казаць, альбо традыцыйная кашуля, альбо сарочка. Калі хтосьці кажа: «Кацярына, зрабіце мне вышыванку», я забіваюся ў куток і пачынаю горка плакаць. Сапраўды, слова вышыванка прыйшло да нас зусім нядаўна, у 2000-е толькі, калі паўстала мода на так званыя вышымайкі. Гэтае слова аказалася проста сугучным з вышыванкай, і слова самой вышыванкай, яно мае украінскае паходжанне. Да таго ж і ва ўкраіне гэтым словам вышытыя кашулі пачалі называць адносна нядаўна. А ў нас на Беларусі слова вышыванка ніколі не ўжывалася. Все казалі кашуля, сарочка, блюзка, нават рубашка. Это старажытнаславянскае слово, якое паходзіць ад слова рубіць, таму што традыцыйны крой, ён быццам бы рублены. Это ўсё прамавугольнікі. Шыецца вельмі лёгка, адкідаў ніякіх не застаецца, і таму слова рубашка, я не маю нічога супраць гэтага слова, нягледзячы на тое, што ў беларускай мове зараз яно не выкарыстоўваецца. Але ўсё ж такі вышыванка гэта не нашае, не традыцыйнае, гэта новатвор. Кашуля складаецца з такіх прамавугольных элементаў, якія кроюцца так, як, можа быць, краілі 1000 гадоў таму. Крой не змяняецца. Гэта прамавугольнік спераду, прамавугольнік ззаду, тут прамавугольнік, тут прамавугольнічкі, каўнер прамавугольнік. І ўсё, і будзе вам шчасце. Прычым у жаночых кашулях існуе такая частка, як палікі, калі адна станіна з другой злучаюцца вот такімі вот прамавугольнічкамі на плячах, а ў мужчынскіх кашулях і ў вашай, напрыклад, але чамусьці ў вашай не зусім па-традыцыйнаму, у вас ёсць тут шоу. А часцей за ўсё ў мужчынскіх кашулях швы на плячах увогуле не рабілі. Это проста вялікі прамавугольнік, які перагнулі з аднаго боку на іншы. І ніякіх палікоў тут няма. Гэта палікі, гэтыя ўстаўкі такія? Так, гэта такія ўстаўкі, якія нясуць канструктыўную функцыю. І, дарэчы, хачу, каб вы заўважылі, паколькі ў жанчын ёсць палікі, то тут у нас ёсць вышыўка. Часцей за ўсё рукавы жаночых кашуль вышытыя вось тут. А ў мужчын ніякіх такіх уставак няма. Навошта нам абараняцца ад злых духаў і вышываць стоя, дзе няма лішніх швоў? Правильно? Не трэба. Калі вы бачыце вышытую на рукавах мужчынскую кашулю, вы можете быць упэўнены. Альбо ён спёр сваю кашулю з сваёй жонкі. Альбо бабулі. Альбо бабулі, цешчы, альбо гэта маскаль. Таму што, у Расіі сустракаюцца мужчынскія кашулі з вышыўкай на рукавах, а для Беларусі гэта ўвогуле не характэрна. Гэтак жа сама, як жаночыя кашулі на Беларусі вельмі рэдка вышываліся па манішцы. Я нават сустракала выпадкі, калі жанчыны адпарывалі мужчынскія манішкі, нашывалі на свае кашулі. Напэўна, муж быў неахайны, там всё працёр, не ведаю, запляміў, а манішка засталася, не знікаць жа дабру. І вось нашывалі. Але гэта хутчэй выключэнне, чым правіла. Манішкі у жанчын вельмі рэдка вышытыя. Але вось манжэцікі, каўнерыкі, яны вышытыя амаль заўсёды. На мужчынскіх і жаночых кашулях. Вышыўка з'яўлялася там, дзе былі пэўныя прасторы, дзе магла залезці нячыстая сіла. Залезе які-небудзь нечысцік і скажа «Прывет!» А так не, так уже не залезе. Бо ён баіцца вышыўкі.
сакральных пэўных узораў і чырвоныя ніткі, так? Ну, не абавязкова чырвоны. Вось у вас, напрыклад, белая Белая, вышыўка, але я не думаю, што няшчысцік туды пралезе. Ён убачыць і скажа: ой, тут сонца. занадта все прыгожа выкшталцона. Не палезу. Я лепш пад што-нибудь, Таму пад сапраўды. футболку. І вышыўка звычайна тут каля горла і каля... Так, вось. там, дзе цела На чалавека руках. сустракаецца са знешнім светам. Ох, як цікава. Вось. Потым у нас, акрамя кашулі, ёсць паясное адзенне. Дзяўчаты — это заўсёды спадніцы альбо нейкія сарафаны. Вось тут саян — это калі спадніца прышытая да гарсета. Усё залежыць ад моды таго ці іншага рэгіёна. Для хлопцаў гэта, канешне, нагавіцы. Без штанішак мы не ходзім. Мы заўсёды ходзім у штанішках, калі вы хлопчык. Калі вы дзяўчынка, у штанішках вы не ходзіце. Штанішкі шыюцца адмысловым чынам, крой не змяняўся цягам тысячагоддзяў, літаральна. Штаны мы яшчэ называем порткамі альбо нагавіцамі. Так. Гэта сінонімы. Так што беларускія строі багатыя, разнастайныя, розныя, цікавыя і вельмі працаёмкія. І я вельмі сцешаная таму, што ў мяне ёсць людзі, якія таксама хочуць навучыцца гэта рабіць. Малойцы. Я зычу вам тады поспехаў і сапраўды, каб вы пашылі строй не праз 2 гады, а, магчыма, хутчэй, і каб ён быў ідэальны. І вы маглі ў ім пафарсіць і пакрасавацца ў любым месцы. Дзякуй, вялікі, дзякуй.